І ў гэтым я шчыра кажучы зайздрошчу украінскай мове. Калі вы з'яўляецеся актыўным карыстальнікам Threads, вы, верагодна, ўжо трэці дзень бачыце гэту вялікую спрэчку адносна моўнага пытання, адносна моўнай памылкі, якая ускалыхнула ўвесь Threads. Калі не бачылі, можете зайсці паглядзець. Але калі не хочацца, вось для вас невялічкі кароткі змест. Была галіна, у якой чалавек параіў кнігу на мове. У гэты же час у гэтую галіну прыйшла мовазнаўца, якая вырашыла падкрэсліць, што на мове гэта не пісьменніцкі выраз. І ўсё было б добра, у выпраўленнях няма нічога такога дрэннага, але, на жаль, ужо ў другім паведамленні, нават не з гэтым аўтарам, не з аўтарам Threads, мовазнаўца вырашыла зневажыць чалавека праз тое, што ў яго няма адукацыі, ён абражае мову, ён не мае да яе павагі, а калі ў чалавека няма павагі да мовы, то ў яе не павінна быць павагі да чалавека. І гэта проста якийсь жах, таму што, чалавек пры гэтым аўтар галіны маюць добры беларускамоўны аккаунт, бачна, што ён любіць мову, бачна, што ён яе выкарыстоўвае і не проста так. І ў гэтым я шчыра кажучы зайздрошчу украінскай мове, таму што яна нібыта перайшла гэты этап. Калі ў роднай мове форма ідзе наперадзе сэнсу, які цябе пытаюцца распавесці, альбо калі пачынаецца спрэчка з-за якойсь моўнай дробязі, калі аіда і якоїсь абраза ідзе паперадзе разуменне таго, што вы адна супольнасць. І спадзяёмся, будзе час, калі акрамя чыстай беларускай мовы людзі таксама вывучаць і мову стасункаў, мову павагі і забудуць мову варожасці. І вядома, размаўляць па-беларуску з храбрасцю, як можаце, бо яно таго вартае.